Хайді, дзяўчынка Альпаў. Вітер свіща, а чому? Так здалеку чую гук його, ну а в облички чому? Бо чекають з позірку мойгу. Ах, розкажи мені, дядуля, ах, розкажи мені, дядуля, розкажи це мені кідриких виких гор. Ла-ла-ла, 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 Куди знік Піті? Хайді перастала падымацца да пашы ў гарах. На гары Альме паціху наступала восень, і на вяршынях ужо блішчалі маладыя снежныя шапкі. Добрый день! А дзе Хайді? Яшчэ спіць. Піті, чому сьогодні ён не приляцеў мяне будзіць? Дядуля, добрый дзень! Добрый дзень. Сёння ты позна. Гэта таму, што Піті мяне не разбудзіў. І я заўважыў, нешта яго не відаць. Вітаю, Пітер, ты не бачыў Піті? Ясна. З ім нешта здарылася? Сёння ён мяне не разбудзіў. Мабыць, ты не прачыналася, ён стаміўся будзіць і паляцеў. Ну, бывай! Піті! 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 Ну, як пошукі? Яго нідзе няма. Вось як. Дядуля, чаму Піті не вяртаецца? Ну, я не ведаю. Трымай. Можаш з імі пагуляцца. Што такое? Там Піті! Гэта не Піті. Піті! Піті, чаму ты мяне сёння не пабудзіў? Я хвалявалася. Што такое? Піті, вяртайся! Піті! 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 Чакай, Піті! Хайді!
Йозефе. Піті! Куди ти, Піті? Почекай мене! Піті! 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 Лепш би Йозефу яє пошукать. Йозефе. Йозеф! Гей, Йозеф! Чому Піті кудись одлетів? Тому що я занадто довго спала? Не праз гэта ж, так? Напевно, ён меў свае причини. Вертаймося, Йозеф! Снежка! Ти знов прибігла одна! Так робить нельга! Снежка! Снежка! Пітер? Не утякай так больш! Чому ви вже вертаєтеся? Надвор'е пагаршаецца, лепш было пайсці. Правда? Хайдзі, а ты сама што тут у лесе робіш? Я шукала Піті. І як, знайшла? Ти як думаєш, чому ён адляцеў? Я ж кажу, намагаўся цябе пабудзіць, а ты ўсё не прачыналася. Няправда! Ён кожны дзень да мяне прылятаў. Ну тады, можа, ён больш цябе не любіць. Няправда! Я яго найлепшая сяброўка! Тады чаму ён паляцеў? Кажу, што не ведаю! Проста ён цябе ўжо не любіць. Глупствы! Але так здарылася. Ці ёсць розніца, чаму менавіта ён адляцеў? Ёсць розніца!
Блін, ведаєш, птушки мають крили, ну вядома, не одлятають. Ты такий грубий, Пітер! Ненавиджу тебе! Чому вона так злується? З вертанням. Знайшла його. Ясно. Ти так про його клопотілася. Ну, Хайді, досить плакать. Скажи, чому Піті одлетів? Ён мяне ненавидить? Не, вядома не праз гэта. А праз тое, што набліжаецца зіма. Яму трэба ляцець у вырай да цяпла. Ляцець у вырай? Піці любіць цябе. Але халоднаю парою птушкі не могуць жыць у гарах. Для яго будзе лепей паляцець у вырай разам з сябрамі, чым застацца тут. Значыць, Піті паляцеў разам з іншымі птушкамі? Вось чаму Піті. Але чаму тады ты не жывеш разам з іншымі людзьмі? Людзі ж зусім як птушкі, праўда? Ёсць розныя птушкі, Хайді. Хіба ястраб, па-твойму, жыве не адзін? Тады ты як ястраб? Я не адзін. Я жыву разам з табою, Хайді. Мы ўдваіх. Яшчэ з Йозефам. Ну, вышэй нос. Піці вернецца да нас увесну. Праўда? Ён вернецца? Так, разам з сябрамі. Вось бы хутчэй уже вясна. Праўда, дзядуля? Ты такая нецярплівая. Что такое, казиный генерал? А где Хайди? Яна ўнутры. Яшчэ злуецца? Хто ведае? Раз не выходзіць, то, напэўна, так. Гей, генерал, чаго марудзіш? Глядзі, зараз салдаты пойдуць без цябе. Тады я пабег. Чаму не выйшла ўбачыцца з Пітарам? Ён хвалюецца. Ён сам вінаваты. Зразумеў. Дарэчы, Хайді, сёння пойдзем у адно прыгожае месца. Прыгожае месца? Ведаю. Вось табе.
Чекай! Чекай, чекай, чекай! Стой, кому кажу! А як тобі такое? Вядома, тут пусто. У такую пору яны ўжо дарослыя. Годзе! Дядуля, а куда мы идем? Тое место далеко? Что мы там будем робить? Будзем збіраць каштаны. Але не толькі іх. Яшчэ назбіраем вінаграду. Праўда! Так, гэта сакрэтнае месца, пра якое ведае толькі дзядуля. Сакрэтная, Пітер таксама не ведае. Вядома, не. Каб Пітер ведаў, ён бы... Усё там даўно пажор. Вось так. Ляці, птушачка, ляці, прылятай да мяне. Гэй, зелянушка, ідзі адтуль! Калі наступіш... Стаять! Ідзі, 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 блін! Дурань! Снежка, чакай! Гэй! Пачакай! Табе сюды нельга! Вяртайся! Наступным разом поб'ю! Полетела! Блин! Як їх шмат! Пітер так здзівіцца, калі ўбачыць. Але пра гэта месца Пітару не кажы. Вядома. Навошта мне расказваць пра яго такому дурному хлопцу? А там што такое, дзядуля? Падыдзі і сама зразумееш. Што там? Як цудоўна! Як жа Пітер здзівіцца, калі ўбачыць! Дзядуля, твае вусны! Яны чырвоныя! Твае таксама.
Хто? Гэта ти? Не надта пригожий, але може і ти сподобаєшся, Хайді. Гей, тишей! Йозеф, я дома! Пітер! Хайді! Пробач за вчорашнє. Я принес птушку, подобную до Піті. Тримай! Пітер! Дякую тобі. До побачення! Чекай! Потримай, коли ласка. Гэта тобі. Виноград? І ось яще. Ми знайшли разом з дядулем. Давай свою торбу. Так шмат? Ага. Я зловалася і накричала на тебе. Даруй. Ти нічого. Дякую, Хайді. До побачення! До побачення! Бывайте! Такая тепленькая и правдоподобная до Піті. Рады за цябе, Хайді. Я зраблю ёй прыгожае гняздо. Але Что такое? яна таксама захоче зімою у вырай. Напэўна. Так? Тады я не буду яе трымаць. Ёй будзе весялей разам з сябрамі. Правда, птушачка? А у Пітера заўтра папрашу прабачэння. Ляці, сябры чакаюць цябе. До побачення, Піті. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі. Сунься і сачы, глядзі, як дзіця мальгавачка бяжыць. Пара казалянятак жвава скача ўслед. Над галовамі сонца свае промні лье. Калі раптам пачуеш малых ножак тупаць, што блізіцца, адсунься і сачы, глядзі, да цябе мальгавачка бяжыць. Ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла.